Галоўнай падзеяй апошніх дзён стаў наступ украінскіх вайскоўцаў у Курскай вобласці і рэакцыя на яго кіраўніцтва Беларусі. Трое сутак беларускае кіраўніцтва маўчалі ўсе афіцыйныя асобы, прапагандысты. І раптам праз трое сутак адбыўся інфармацыйны выбух. Спачатку Лукашенко заявіў, што нібыта украінскія беспілотнікі парушылі паветраную прастору Беларусі, яны былі збітыя. Вооруженные силы Украины нарушили всякие договоренности и, как тут точнее сказать, чтобы опять не попасть под критику наших так называемых друзей, нарушили всякие правила поведения и нарушили воздушное пространство Республики Беларусь. Потым Міністэрства абароны заявіла, што яно будзе рухаць беларускія войскі да мяжы з Украінай. Потым Міністэрства замежных спраў Беларусі выбухнула цэлай серыяй заяваў і пакрытыкавалі наступ украінцаў у Курскай вобласці і выклікалі часовую павераную Украіны ў Беларусі, заявіўшы пратэст, і напісалі нават скаргу ў ААН і АБСЕ. Ствараецца ўражанне, што адбыўся некі вельмі моцны штуршок, некі моцны сігнал, моцны укол. І я не думаю, што гэты укол, гэта толькі вось тыя рэплікі зе-блогераў, якія крытыкуюць Лукашэнку, кажуць, што ён здрадзіў. Ёсць меркаванне, што ўсё ж такі гэта з нейкіх больш высокіх інстанцый расійскіх з'явіліся папрокі, і ў выніку беларускія ўлады вымушаны рэагаваць. Прычым рэакцыя гэта некая такая даволі штучная, таму што незалежныя эксперты, у прыватнасці маніторынг беларускі ГАЮН, заяўляе, што ніякіх беспілотнікаў з украінскага боку не было. Адмаўляюць гэта і украінскі бок, украінскія афіцыйныя асобы, што ўсё гэта штучная сітуацыя створаная, і прычым такая дэманстратыўная, каб прадэманстраваць Расіі, што, маўляў, мы вось тут стаемся саюзнікамі, мы падтрымліваем Расію, і ні ў якім разе ніякія папрокі тут не варта рабіць. Але на гэтым справа не скончылася. Раптам у Менску з'явіўся вядомы журналіст расійскі, прапагандыст, вядучы ток-шоу на канале «Расія» Еўген Попоў. І Лукашенко нечакана даў яму інтэрв'ю на 2 гадзіны. І асноўны сэнс гэтага інтэрв'ю выглядае такім, што нібыта Лукашенко апраўдваецца, нібыта дае справаздачу Маскве, што Беларусь па-ранейшаму з'яўляецца саюзнікам Расіі, і не варта ў гэтым ні кропелькі сумнявацца. Лукашенко зноў вярнуўся да некай такой агрэсіўнай рыторыкі на адрас Захаду, зноў пагражаў Захаду, называў заходніх палітыкаў звярамі, палітыкаў Літвы вар'ятамі. Ну і вельмі важна, што ён казаў, што беларускія вайскоўцы пачалі рух у бок украінскай мяжы, і гэта вымусіла украінскіх вайскоўцаў таксама трымаць пэўную колькасць войскаў на беларускай мяжы, і, маўляў, гэтым чынам украінскі бок зніжае магчымасць сваіх атак у Курскай вобласці. І нават папракнуў украінцаў у тым, што яны па-хамскі, як ён сказаў, ставяцца да дзеянняў Беларусі. А хамства выявілася ў тым, што украінскі бок сказаў, што няма чаго абмяркоўваць, няма падзеі, не было беспілотнікаў, няма пра што гаварыць. Гэтая запаздалая, магчыма, рэакцыя афіцыйнага Менску сведчыць пра тое, што залежнасць Беларусі ад Расіі па-ранейшаму вельмі высокая, і нават некія такія вельмі маленькія спробы трошкі дыстанцыявацца ад Масквы, яны не маюць
вялікага значэння. Калі казаць пра нейкую гульню афіцыйнага Менску, то тут, мне падаецца, даволі добры тэрмін ужываюць украінскія палітычныя асобы і журналісты, блогеры. Яны кажуць, Лукашенко петляе. Спраўды, Лукашенко бачыць, што вайна в Украіне ідзе, скажем так, не зусім так, як планавалася ў пачатку, Кіеў за 3 дні, і таму ён спрабуе шукаць нейкі план Б на выпадак нейкай сітуацыі, калі Расія будзе вымушана ісці на нейкія саступкі і трэба будзе шукаць нейкія іншыя кропкі апоры ў свеце. Таму вось гэтае петлянне, і мы бачым, калі з аднаго боку Лукашенко заяўляе, што мы спачатку падводзім беларускія войскі да мяжы, потым адводзім, потым зноў падводзім. Ну, вось гэта і ёсць такое петлянне, как з аднаго боку прадэманстраваць сваю саюзніцкую пазіцыю адносна Расіі, а з іншага боку, каб мець магчымасць у нейкі пэўны час, як кажуць украінцы, адпетляць.